Алілуя, алілуя. Радуйся, цешся на небе, дай дапамогу ў патрэбе, Каб славілі Сына праслаўлялі. Алілуя, алілуя. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. Тваім. Чацвёртая нядзеля Велікодная, так званая нядзеля добрага пастыра. Як ёсць нядзеля добрага пастыра, czyli можа быць і пастыр дрэнны. Але мы сёння ўспамінаем добрага пастыра, якім з'яўляецца Езус Хрыстос. Будзем у Яго прасіць патрэбных ласкаў для ксяндза Аляксандра у дзень імянінаў, просячы Божага благаслаўлення, каб ён імкнуўся дарогай да святасці ў сваім жыцці, святарскі. Перапросім Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна злажыць гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся, Пане, змілуйся, Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся, Хрысце, змілуйся, Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся, Пане, змілуйся, Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі спакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе за вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны Езу Хрысце, Езу Хрысце, Езу Хрысце. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Амэн. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молімся. Усемагутны вечны Божа, прывядзі нас да ўдзелу ў радасці нябеснай, каб мы, як пакорная паства, дайшлі да Твайго валадарства, куды раней прыйшоў наш Пераможца Пастыр, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У дзень Пяцідзесятніцы ўстаў Пётр разам з 11 і прамовіў моцным голасам да іх: «Няхай кожны дом Ізраэля цвёрда верыць, што гэта Езуса, яго вы ўкрыжавалі, Бог зрабіў Панам, Месіяй». Калі ж пачулі гэта, змякчэлі сэрцы іхнія, і яны сказалі Пятру і астатнім апосталам: «Што нам рабіць, браты?» Сказаў Пётр: «Пакайцеся, і няхай кожны з вас ахрысціцца ў імя Езуса Хрыста дзеля адпушчэння грахоў вашых, і атрымаеце дар Духа Святога, бо вам належыць абяцанне і дзецям вашым, і ўсім тым, хто далёка, каго толькі пакліча Бог наш». І многім іншым словам ён сведчыў і навучаў, кажучы: «Ратуйцеся ад гэтага падступнага пакалення». Тыя ж, хто прыняў слова ягонае, ахрысціліся, і далучыліся ў гэты дзень да іх каля 3000 душ. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Ён дазваляе спачываць мне на зялёных пашах, да водаў спакойных вядзе мяне. Ён душу маю пажыўляе. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Накіроўвае мяне на сцежкі справядлівасці дзеля імя свайго. Калі нават пайду даліну смертнасці, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твой жезл і твой посах мяне суцяшаюць. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў, намашчваеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Сапраўды дабрыня і міласэрнасць Твая будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго, і паселюся я ў доме Пана на доўгія. апостала Пятра. Умілаваныя, калі чыніце дабро і церпіце, то маеце ласку ў Бога, бо вы для таго пакліканыя, бо і Хрыстос цярпеў за вас, пакідаючы вам прыклад, каб вы ішлі следам за Ім. Ён не ўчыніў ніякага граху, і не было падману ў вуснах ягоных. Ён, калі яму зласловілі, не зласловіў у адказ, калі цярпеў, не пагражаў, але давяраў сябе таму, хто судзіць справядліва. Ён сам у сваім целе ўзнёс грахі нашыя на дрэва, каб мы, пазбавіўшыся грахоў, жылі дзеля справядлівасці. Ранамі Яго мы аздароўленыя, бо вы былі як авечкі, што заблукалі, але цяпер вы вярнуліся да пастыра і ахоўніка душ вашых. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану. Алілуя, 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 Алілуя. Я добры пастыр, кажа Пан, ведаю авечак маіх, а мае ведаюць мяне. Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Пане. У той час Езус сказаў: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто ўваходзіць не праз браму на авечы двор, але залазіць інакш, той злодзей і злачынца. Хто ўваходзіць праз браму, той пастыр авечак. Брамнік яму адчыняе, і авечкі слухаюць голасу ягонага. Кліча сваіх авечак па імені і выводзіць іх. А калі іх выведзе, ідзе перад імі, і авечкі ідуць за імі, бо ведаюць ягоны голас. За чужым не ідуць, але ўцякаюць ад яго, бо не ведаюць голасу чужых». Такую прыпавесць сказаў ім Езус, але яны не зразумелі, што ён казаў ім. Езус зноў сказаў: «Сапраўды, сапраўды кажу я вам, я брама для авечак. Усе, колькі іх прыходзіць перада мной, гэта злодзеі і злачынцы, і авечкі не паслухалі іх. Я брама. Калі хто увойдзе праз мяне, будзе збаўлены. І ўвойдзе, і выйдзе, і знойдзе пашу. Злодзей прыходзіць дзеля таго, каб красці, забіваць і нішчыць. Я прыйшоў, каб вы мелі жыццё і мелі ў дастатку». Гэта слова Пана. Хвала Хрысце. Вось сёння чыталі Слова Божае. На уступе святой Імшы сказаў я, што пастыр. Ці хто з вас, дзеці, бачыў хоць раз сапраўднага пастыра? Такога, который пасціць авечкі. Шчыра говоря, я бачыў, часамі прыязджаў з Харкава сюда ў Мінск, там такая статак авечак паслуся, і сапраўды быў там пастыр возле гэтых авечак. І авечкі, як па дзівах, не кідаліся пад машыну, пэўне, жыццё ім мілае. Але таксама нічога не баяліся гуку вялікіх аўтамабіляў, якія праязджалі, што ўсё тряслося. Да, як толькі перад святой Імшой чуць там праязджала у нас, думаю, што капліца разваліцца, але вытрымала. Таксама авечкі чаму не баяцца? Таму што маюць добрага пастыра. Пастыр — гэта ў першай чарзе той, хто хоча чаго добра. Што пастыр павінен, каго пастыр пасвіць? Вось так я прынёс. Ці пастыр можа пасвіць штосьці такое? Можа? Што гэта такое? Броккола. Да, пастыр брокколы не пасвіць. Моя любимая. Есть, выпачываю, посадили ее сюда. Тоже няхай папрысутнічае у нас на імшы святой. А можа, пастыр, не ведаю, пасвіць штось такое? Якісь такі дзіўныя. Ну, як вы думаеце, пастыр мог пасвіць катоў? Пасвіць катоў. Хтосьці мае статак катоў 100 штук, і за ім ён ідзе, і за ім альбо такі статак сабак. Я быў, калі працаваў побач з Торунем, у адной з мясцовасці, у Бруску, там у нас у адной з парафіянак было вельмі шмат псоў, вельмі шмат сабак, вельмі шмат. Туды па каляце было цяжка ісці. Я ішоў з міністрантам, там стаў на дзверы, гавару: «Несіце мяне псам, бо я не пайду», бо там можна было, потом трэба было чысціць доўга ботинки. Ну, в таком сэнсе. Так што, можа быць, пастыр сава? Такога пастыра павінен пасвіць. Як вы думаеце? Ці мог бы так знайсці гэтага кота, пастыр добры? Ён ж зазвычай прадстаўляецца, а не кота. Такога пастыр пасвіць? Як вы думаеце, каго? Авечак. Хорошо, добра, вельмі добра. Прынёс таксама вам одну. Ёсць. Такая, гэта авечка, прыгожая. І яна таксама павінна ісці за пастырам. Ой, сядзіць тут, така, стаіць. Але добра, каб не было, што прынёс только як ксяндза Александра, я себе тоже принес. Каб вы там не кричали, что только я ксяндза Александра показываю, будете смеяться, что приходите. Нет. Так вот, мы з'яўляемся таксама з ксяндзом Александром такімі авечкамі, бо мы ідзем за голасам каго? Пана Езуса. Але таксама з'яўляемся тымі, хто нам даверыў гэтых авечак, бо за намі таксама, за нашым голасам, які нам даў Бог, ідзе шмат людзей. І мы гэтае Слово Божае хочам аб'ясняць, выясняць. Што з гэтага зразумела, што дзе мы чуем Слово Божае? В якому месцы? У касцёле, так ёсць, у першай чарзе пастыр кліча нас у касцеле. Але гэта Слово Божае можам прачытаць дзе? У дома, у якой гэтай, не ведаю, кніжцы, альбо можа, у якімсь дзецім коміксу. Бібліі, да, сапраўды ў Бібліі. Ну вось так это ўсё адбываецца. Запамятайце з сённяшняй вельмі такой кароткай Евангеліі, што авечка патрэбная навошта нам? Ну, как можно было на ней поспать. Это моя любимая, она есть заўжды за мной в Польшу. Я на ней сплю, калі на границе. Ну, такая прыгожая, мягенькая. И она любит разложиться разам со мною. И мы разам бычим. Альбо мычим. Як овечка робіць? Ну, так, я таксама часамі раблю, як храплю. Так што памятайце пра гэта. Няхай ксёндз Александр тоже мае сваю, і яна тоже так это самое разважваецца для яго. Бедная овечка. Паўстанем і вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага. Усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, і Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання,. І ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. У гэты дзень, поўны хвалы і радасці для ўсяго Касцёла, з пакорай, даверлівай малітвай узнясём да Уваскрослага Пана нашыя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб усе яго вернікі жылі, як належыць Божым дзецям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсе хрысціянскія супольнасці, каб яднала іх адна вера і любоў да Уваскрослага Пана. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія вырашаюць лёс свету, каб скіравалі свае намаганні на ўсталенне трывалага спакою. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за маладых людзей, якіх Хрыстус кліча пайсці за Ім, каб даверыліся свайму Пану і Збавіцелю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хворых і замотаных людзей, каб не гублялі яны веру і не ўпадалі ў роспач. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы падчас гэтых велікодных дзён здолелі заўважыць у нашым жыцці прысутнасць Уваскрослага Пана. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб абароне ўсіх людзей ад небяспечнай хваробы, у інтэнцыі ўсіх захварэўшых, а таксама за лекараў і супрацоўнікаў службы аховы здароўя. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ксяндза Аляксандра у дзень імянінаў, просячы для яго аб святасці ў жыцці, здароўі і патрэбных Божых ласкаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб здароўі, просячы для Святланы і Аляксандра. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны, вечны Божа, выслухай нашы малітвы, якія мы ўзносім да Цябе за ўсё чалавечества, адкуплена крывёй Твайго Сына, каб усе маглі радавацца хвале з мёртвых паўстання праз Хрыста, Пана нашага. Алілуя, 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 заспявай, Алілуя, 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 Пану заспявай. З мёртвых паўстаў Хваліцель, з мёртвых паўстаў Хваліцель, з мёртвых паўстаў Хваліцель наш. Алілуя, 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 з мёртвых паўстаў Хваліцель наш. Ён уваскрос, Ён уваскрос, Ён уваскрос, Ён жывы. Алілуя, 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 Ён уваскрос, Ён жывы. Езус у славе прыйдзе, Езус у славе прыйдзе, Езус у славе прыйдзе зноў. Алілуя, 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 Езус у славе прыйдзе зноў. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам. І ўсяму Касцёлу святому. Пане наш Божа, учыні, каб мы заўсёды дзякавалі Табе, складаючы гэтую пасхальную ахвяру. Няхай няспыннае дзеянне ласкі адкуплення стане для нас крыніцай вечнай радасці. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Дзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста звяшчалі Тваю хвалу. Калі Хрыстос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, то Ён сапраўднае ягнё. Ён узяў грахі свету і сваёй смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавечества ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы, Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна, Гасанна, Гасанна на вышынях. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму у еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе нам, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і звёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету і дазволіў убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам, анёламі, святым Янам Паўлам II, святой сястрой Фаўстынай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму поўны, таму асмяляемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранак Божы, які бярэш грахі свету, змілуйся, змілуйся, змілуйся над намі. Вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздараўлена душа мая. Нумар 60. Божа наш Хрыстос уваскрос, Алілуя. Мір і радасць нам прынёс, Алілуя. Ён у славе і красе, Алілуя. На зямлі спявайце ўсе, Алілуя. Божую з'явіў любоў, Алілуя. Дзіўным велічным сваём, Алілуя. Смерці ўладу ён злічыў, Алілуя. Рай нябесны нам адкрыў, Алілуя. Хрыстос навучае жыць, Алілуя. Смерць Хрыстовым не страшыць, Алілуя. Смерці смерцю параваў, Алілуя. Моц у пекла адабраў, Алілуя. Шлях адкрыўся нам прамы, Алілуя. Там, дзе Хрыстус будзем мы, Алілуя. Плоть Христову на зямлі, Алілуя. Будзем з Ім на вышыні, Алілуя. Слаўся наш Хрыстос уваскрос, Алілуя. Мір і радасць нам прынёс, Алілуя. Ён у славе і красе, Алілуя. На зямлі спявайце ўсе, Алілуя. Воскресе Христос, Аллилуйя! Аллилуйя! Воскресе Христос, Аллилуйя! Воскресе Христос, Аллилуйя! Памолімся. Божа, добры пастыр, глянь ласкава на Твой статак, прывядзі на вечную пашу Тваіх авечак, якіх Ты адкупіў каштоўнаю крывёю Твайго Сына, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Аб'явы душпастырскія. Чацвёртая нядзеля звычайная, прабачце, ласка, велікодная, нядзеля добрага пастыра. Сёння ў касцёле распачынаецца тыдзень малітваў аб пакліканні да службы законнай і святарскай. Заахвочваем усіх вас да малітваў у гэтай інтэнцыі. Тыдзень, цэлы тыдзень предназначаны, каб маліцца. Сапраўды, я пра гэта не сказаў, ёсць пастырскі ліст, пастырскі пастыр, который написаны біскупамі, предназначен на сёння, можна прыгожа яго вельмі прачытаць, ёсць на старонцы Catholic By. Тут ёсць паданыя статыстыкі, але таксама не толькі нашы епіскупы заахвочваюць, таксама Папа Францішак у арэндзе на сённяшні дзень нас заахвочвае, каб мы маліліся аб новых пакліканнях. Сапраўды, як мне падабаецца гэты прыклад, што выдаецца, што у нашым жыцці мы кімсьці з'яўляемся, так як сустрэўся бусел са шпаком, і бусел гаворыць да шпака: «Што ты за птушка?» А шпак гаворыць: «Я такі арол, але трохі болел». Таксама, каб у нас не было. Так што маем маліцца, каб у нашым жыцці мы былі сапраўднымі арламі, арламі лётамі для Пана Бога. Праз увесь гэты месяц пасля святых імшаў адпраўляецца маёвае набажэнства. У наступную нядзелю, 10 мая, святая імша о 12 гадзіне, як дазволіць надвор'е, адбудзецца на палявым алтары. Таму што шмат хто да мяне піша, звоніць: «Ксёндз, можа, вы якую імшу на палявом алтары зрабілі?» Я гавару: «Добра, прыйдзеце, вынесеце ўсё, расставіце, я прыгожа выйду ў працэсію, зайду». Да, няма праблем, гавару, добра. Ну то ўсё. Як дазволіць надвор'е, імша будзе на палявым алтары, гэта вельмі добра. Можа, больш людзей прыйдзе, заахвочваем. У сувязі са складанай сітуацыяй у свеце першая святая камунія ў нашай парафіі адбудзецца, калі Бог дазволіць, у верасні. Больш падрабязную інфармацыю пададзім, но потом, у верасні. На гэтым тыдні прыпадае першы аўторак месяца, дзень малітваў да святога Міхала Арханёла, першы чацверг месяца, дзень малітваў аб новых пакліканнях для службы святарскай і законнай, і першая пятніца і субота месяца уже былі. Дзякуем за ахвяраванне на будову святыні, за спеў аправу літургічную, за прыбіранне капліцы, тэрыторыі вакол яе і за тых, хто дзежурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілей, хто чакае нарадзіць дзяцей, дабрадзеяў, ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама новых дабрадзеяў будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці, аб новых пакліканнях да службы законнай і святарскай, і таксама за нас кожнага, даручаючы паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай, а яшчэ маліцца не будзем. Сёння таксама у нашай парафіі урачыстасць да урачыстасці, вось гэта авечка, гэта ксяндза Александра, яна таксама сёння мае імяніны, і таксама можна будзе кусок травы даць. Хочам яму злажыць найсардэчнейшыя, найлепшыя пажаданні, каб сапраўды ў сваім жыцці ён імкнуўся да святасці, да як мы маліліся падчас гэтай святой імшы, хочам, каб ён у сваім жыцці рэалізаваў сваё пакліканне і каб ішоў і быў гэтым добрым пастырам, пра якога я сёння гаварыў, каб за ім ішлі оўцы, а не тыя, каб ты стады католікі мяўкалі: «Мяса, мяса» яшчэ, альбо і так далей, і так далей. Ксёндз Александр, няхай, якая прыгожая студа, якась, можа, традыцыйная, няхай Бог благаслаўляе, ці когось фальклору вернуся, не желаю. Шаноўны ксёндз Аляксандр, усе усмешкі і спевы ў касцёле, як падзяку Богу прыносім, каб ён вас не пакінуў ніколі, у малітве з пакораю просім. Хай святарскае цешыцца сэрца, хай запалам палае навечна, у душы хай любоў застаецца, а мы вас віншуем сардэчна. Хрыстос уваскрос, радасці зямля, радасці жыццё трыумфуе. Голас свой падай, Беларусь мая. Алілуя! Хрыстос уваскрос, радасці зямля, радасці жыццё трыумфуе. Голас падай, Беларусь мая, радасна спявай, алілуя! Дзякуй вялікі вам перадусім за памяць. І, ну, сёння свята, тут усё злучанае, я хіба найбольшая гавешка з усіх тут сабраных, але нічога. Я таксама патрабую добрага пастара, каб ён мяне таксама вёў праз жыццё, поэтому памятайце ў малітве. А гэта песня, якая прагучала, не звычайная. Ну, як ксёндз сказаў, і пробашч ужо ў фальклоры ісці, не? Ну, то гэта такая полька велікодная, якую я ў вялікую панядзелак чуть не танцаваў пры алтары. Так што яшчэ раз вам дзякую сардэчна, перадусім дзякую пробашчу за яго дабрыню і ласку. Зноў выйшаў падлізваецца, але нічога. Святасць, конечно, святасць. Дзякую дзецям, моладзі, усім, хто спяваў, хто прыходзіць, каб разам маліцца, і з тымі, хто злучаецца праз трансляцыю. Можаце падаркі выслаць на счёт ксяндза Аляксандра, а мог падаць свой, хто не мае. А цяпер прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Усіх тых інтэнцый, інтэнцый ксяндза Аляксандра, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сынам Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Святому Арханёлу Міхалу аддадзім усіх маладых людзей, якія ў сэрцы вядуць барацьбу, ці пайсці за Богам, ці астацца ў гэтым свеце, каб святы Міхал Арханёл навёў іх на дарогу, каб яны выконвалі сваё пакліканне згодна з воляй Божай. Святы Арханёл Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа, пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы, барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа, мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса. Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста.